Новае кіраўніцтва ў тэлеканалу «Белсат». Аліна Коўшык прызначаная галоўнай рэдактаркай. З пасады прадстаўніцы ў справе нацыянальнага адраджэння аб'яднанага пераходнага кабінету яна сыходзіць. Вітаю, шаноўнае спадарства, у эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая і сёння ў выданні. Кампаніі парку высокіх тэхналогіяў пералічылі грошы на выбарчы рахунак Лукашэнкі. Гэта такая дэманстрацыя головой ПВТ Ямшевскім, дэманстрацыя такога аброку, як было царам расійскім. Ператрусы і збіццё КДБ праводзіць масавыя затрыманні па ўсёй краіне. Агульная тэндэнцыя, мне падаецца, відавочна. Выбары. Расія – галоўны пастаўляльнік наркотыкаў у Беларусь. Ініцыятыва «Белпол» атрымала унутраныя дакументы МУС. По мнению нашей организации, надо построить забор высотой не менее 2 километров, потому что Россия – это зло, и она зло во всех смыслах. Імітацыя народнага падтрымання, подпісы па разнарадцы, а цяпер і збор ахвяраванняў на карысць Лукашэнкі. Пералічылі грошы кампаніі ПВТ. На мінулых выбарах IT-працаўнікі масава выступілі супраць сфальшаваных вынікаў і гвалту. Вітаў Ціўчык. Надо. Падтрымаем маладога. Кіраўнік у тэорыі апалітычнага міністэрства абароны Віктор Хрэнін разам з афіцэрамі публічна падпісаліся за Лукашэнку. Як і ў мінулыя кампаніі, падпісвацца прымушаюць і бюджэтных працаўнікоў. На сегодняшний момент, наверное, более 700 тысяч подписей собрано. Выданне «Флагшток» паведамляе, на Гомельшчыне настаўнікаў выклікаюць у актавыя залы з пашпартамі, у тым ліку працоўны час. На прадпрыемствах сёлета своеасабліва збіраюць подпісы за ўзурпатара. Тых, хто адмаўляецца падпісацца, уносяць у чорны спіс і запужваюць праблемамі. Патрэбна даваць новыя нейкія арыентыры для бюджэта, для сілавых структураў. Таму яны эту базу тых, хто не любіць Лукашэнка, і ўвесь час трэба папаўняць. Якім чынам? 2020 год ужо вычарпаўся ў значнай ступені. І ім патрэбны новыя ворагі, з якімі яны будуць змагацца. Прапаганда адрапартавала, каб аддаць подпіс за Лукашэнку. У даўжэзныя чэргі пашыхтаваліся IT-адмыслоўцы ў парку высокіх тэхналогіяў. Але гэта яшчэ не ўсё. У ПВТ здзейснілі сапраўдны прарыў. Рэзідэнты пералічылі грошы на выбарчую кампанію ўзурпатара. Такая дэманстрацыя головой ПВТ Ямшевскім, дэманстрацыя такога аброку, як было царам расійскім, там прыносілі ўсе. І ці калі там нейкая там вялікая падзея у цароў там адбываецца, прыходзяць усе ім там з дарамі, там нейкія там паклоны б'юць. У 2020-м акурат у парку высокіх тэхналогіяў актыўна пратэставалі супраць беззаконня і скрадзеных выбараў. Выглядае на тое, што прапаганда цяпер спрабуе перакрыць народнае абурэнне і імітуе падтрыманне ўзурпатара. Ён разлічвае, што ўвесну будзе нейкі вялікі форум міжнародны, і дзе будзе адбудаванне архітэктуры новай Еўропы. Ён там мусіць быць. А ісці туды з скелетамі 2020 года не падыходзіць. Таму вось так званая легітымнасць, якую ён атрымае зараз, ён хоча трапіць на гэтую міжнародную канферэнцыю. А пакуль Лукашенко адкрывае басейн і стадыён, да канца года збіраецца яшчэ адкрыць 3 станцыі метро, пераразае стужкі і разважае пра аб'екты, збудаваныя за падаткі беларусаў. Сейчас посмотрим, что ли сделали. Но главное, это парк. Это парк давний, для народа. Народный парк. Народный парк. Агітацыя патрэбная не столькі для рэальных галасоў, бо іх на лукашэнкаўскіх выбарах не лічаць, колькі для сілкавання ідэалогіі. Тых, хто з'яўляюцца фанатамі клуба Александра Лукашэнкі. Іх таксама трэба падпісваць. Ім таксама трэба даваць нейкія аргументы, чаму добра. Таму што перарэзалі недзе лентачку у школе, у двары, там, на станцыі метро. Гэта інфармацыя мае актуальнасць толькі для невялікай праслойкі прыхільнікаў Лукашэнкі.
Александр Лукашенко збіраецца ўжо на 7-мы тэрмін. Паводле праўладнага актывіста Юрыя Васкрасенскага, у 2020-м узурпатар пакляўся сваімі дзецьмі, што больш не пойдзе на прэзідэнцкую пасаду. Пора переобуваться. Сёлета рыхтаванне да гэтак званых выбараў праходзіць у атмасферы татальных рэпрэсіяў і хапуноў. Тысячы людзей у зняволенні за свае палітычныя погляды. За кратамі застаюцца палітыкі, якія жадалі стаць кандыдатамі на прэзідэнта яшчэ ў 2020-м. Віталд Сіўчык, Белсат. Новая хваля рэпрэсіяў. Рэйды па ўсёй краіне робіць КДБ. Найперш сілавікоў цікавяць раней асуджаныя, а таксама родныя палізняволеных і тых, хто атрымліваў дапамогу з-за мяжы. Кіраўнік фонду «Байсол» Андрэй Стрыжак адзначае, паралельна з арыштамі і ператрусамі ідзе інфармацыйная кампанія пра нібыта адлігу. Андрэй Сульжыц. КДБшнікі здзяйсняюць рэйды па ўсёй Беларусі. Узброеныя сілавікі ўрываюцца ў дамы, учыняюць ператрусы, брутальна затрымліваюць людзей, некаторых збіваюць. Паводле фонду «Байсол» у полі зроку сілавікоў некалькі сотняў асобаў. Чым больш часу праходзіць ад нейкай хвалі рэпрэсій, тым больш вядома пра нейкіх падрабязнасцяў, па якіх прычынах да людзей прыходзілі, па якіх артыкулах іх затрымлівалі, колькі людзей агулам сутыкнулася з гэтымі рэпрэсіямі. Але такая агульная тэндэнцыя, мне падаецца, відавочна. Выбары. Прэвентыўная зачыстка актывістаў перад выбарамі – традыцыйная практыка рэжыму. Паводле праваабаронцаў, сярод іншых пад затрыманне трапілі сваякі і блізкія палітвязняў. Ініцыятыва «Дысідэнт BY» дадае, сілавікоў асабліва цікавяць тыя, хто атрымліваў замежную дапамогу. Затрыманні людзей звязаны з сувязямі з нейкімі арганізацыямі ці актывістамі, то шукаюць нейкія сувязі з ліку фондамі рознымі. Але зноў-такі гэта такія вельмі разрозненыя паведамленні. Вядома, што ў рэчыцы пад палітычны пераслед трапіў доктар Андрэй Курловіч. Быў хапун і на Белазе. Падставаю для рэпрэсіяў сталі кітайскія боты з лагатыпам заводу, якія на сваёй старонцы пачало прадаваць прадпрыемства. Адзін з працаўнікоў стварыў чат, дзе высмеяў навінку, пасля чаго пачаліся затрыманні. Гэта трохі ўжо паўночна-карэйскі наратыў, бок нашыя сілавікі, так званыя, сочаць менавіта за тым, каб людзі проста нават і пікнуць не маглі у кірунку у стылі нейкай крытыкі. З верасня да сярэдзіны лістапада ў судах разгледзелі не менш за 1213 палітычных адміністратыўных справаў, абсалютная большасць з якіх за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Абяцанні, што будуць затрымліваць, яны рабіліся досыць даўно, і зразумела, што перад гэтымі выбарамі гэтай рэжыму не патрэбна нават і, не ведаю, аскерка ніякай салідарнасці і аскерка ніякага вольнадумства. Гэта павінна быць цалкам зачышчанае поле. Пра мабілізацыю ўсёй службы эвакуацыі з Беларусі ў сувязі з новым рэйдам сілавікоў паведаміў фонд салідарнасці «Байсол». Андрэй Сульжыц, Белсат. 15 лістапада ў свеце азначаюць Дзень пісьменніка ў няволі. Гэтая дата прызначаная, каб прыцягнуць увагу да лёсаў творцаў, якіх пераследуюць або кідаюць за крату за рэалізацыю права на свабоду выказвання. У нашай краіне каля 13% ад усіх палітычных зняволеных і людзей на хатняй хіміі дзеячы культуры, паводле звестак беларускага пэну. У няволі не менш як 38 публіцыстаў, пісьменнікаў ды інтэлектуалаў. Калі частка творцаў бачыць для сябе магчыма абслугоўваць ідэалагічныя інтарэсы дзяржавы або падтрымку вайны ў тым ліку, а іншая частка творцаў большая, і, на шчасце, творчасць якіх можна назваць больш цікавай чытачам, больш якаснай з пункту гледжання прафесійнага, яны апынаюцца па другі бок барыкады, яны апынаюцца сярод тых, каго дзяржава рэпрэсуе за нелаяльнасць і не дае магчымасці рэалізавацца як творцам, пазбаўляючы як магчымасць сустрэч з чытачамі ўнутры Беларусі, выкрэсліваючы са школьных праграмаў. Сёння ж беларускі пэн назваў сёлетніх пераможцаў і лаўрэатаў літаратурнай прэміі імя Францішка Аляхновіча. Прэмію ўручаюць літаратарам, якія напісалі свае творы ў няволі ці пра зняволенне. Сёлета імёны некаторых пераможцаў і лаўрэатаў не агучваюць дзеля іхнае ўласнай бяспекі.
Спадарства. Белсат можна не толькі глядзець, але і чытаць. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код. Навядзіце на яго камеру вашага смартфону і пераходзьце на тэлеграм-канал Белсату. Там вы знойдзеце самыя аператыўныя навіны. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся. Чытайце таксама нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, але дбайце пра ўласную бяспеку. І працягваем выданне. Долар дасягнуў чарговага максімуму. На гандляваннях 15 лістапада амерыканская валюта, што працягвае імкліва расці, прыбавіла ў цане крыху больш за капейку. Актуальны курс у Беларусі амаль 3 рублі 38 капеек. Паводле эканамісткі Алісы Рыжычэнкі, такая тэндэнцыя звязаная з засветным умацаваннем долара на фоне перамогі Дональда Трампа на прэзідэнцкіх выбарах у США. Это все, конечно же, пока что такая временная волатильность этого доллара, да, то, что он укрепляет позиции. Что будет дальше, будет зависеть от проводимой экономической политики Трампа. Но в целом его политика является проинфляционной, и это в том числе ведет также к укреплению доллара как к мировой валюте. С другой стороны, мы еще имеем ситуацию в России, то есть на фоне всего этого российский рубль ослабевает по отношению к доллару. Кроме этого, в России есть еще другие факторы, такие как снижение нефтегазовых доходов, то есть снижение валютной экспортной выручки, которая влияет также на, скажем так, на предложение валюты внутри страны. При этом у нас, не у нас, а в России возросший спрос на валюту в связи с тем, что импорт немножко набирает обороты по сравнению с тем, что было летом. Армія Беларусі атрымае абноўлены дрон, здольны паляваць на людзей. Пра гэта адрапартавала Міністэрства абароны. Цяпер на ўзбраенні каля дзясятка беспілотнікаў выключна беларускай вытворчасці, запэўніваюць вайскоўцы. Як улады змянялі сваё стаўленне да беспілотнікаў? Антон Бяздольны. Беларусь наладила справу з ударнымі дронамі. Прынамсі так сцвярджае намеснік міністра абароны Беларусі Михаил Бранскі. З ягоных словаў, ужо на лета айчынная армія будзе мець цэлую лінейку ударных беспілотнікаў. Ад малых FPV да дронаў камікадзе, здольных пралетаць 300 кіламетраў. У чацвер міністр абароны і начальнік генштабу інспектавалі беларускія вайсковыя распрацоўкі. Штабныя начальнікі ацанілі сродкі абароны тэхнікі ад дронаў, гарнітуру для падключэння да беспілотнікаў і турель для іх збіцця. Сбить что-то маленькое, что висит, например, над воинской частью, в принципе, да, это можно. Но, с другой стороны, боезапас здесь ограничен. Сколько? 120 патронов получается, если 4 автомата, прицельность стрельбы, работают, пытаются что-то сделать. У верасні на палігоне Абус-Лясноўскі Лукашенко ўжо паказвалі найноўшыя беларускія дроны. Ён у сваю чаргу тлумачыў вайскоўцам асаблівую ролю беспілотнікаў у сучаснай вайне. Уже посчитали, солдат в 5 раз дороже, чем беспилотник. То есть, если ты поражаешь одного солдата беспилотником, это очень-очень выгодно. На ўзбраенні беларускага войска стаяць 2 дроны для атакавання жывой сілы, квадра 1400 і баражавальная труба. Яшчэ 5 так званыя ударныя дроны камікадзе. Усе яны, як сцвярджаецца, выключна беларускай вытворчасці. Скорше за все йдеться знов-таки про кооперацію. Гаворка ідзе найперш пра кааперацыю з Кітаем, якая была паспяхова апрабаваная беларускім ВПК на момант распрацоўкі ракетнай сістэмы «Паланез». Таму я не выключаю, што асноўныя кампаненты беспілотнікаў кітайскай вытворчасці. Яшчэ ў 2018 годзе Лукашенку паказвалі першыя ўзоры айчынных БПЛА. Аднак толькі пасля пачатку расійска-украінскай вайны іх пачалі паскорана пастаўляць у войска. Цяпер намеснік міністра абароны сцвярджае, што выйшлі на прамысловыя масштабы вытворчасці. Мне вядома, што Беларусь актыўна экспартуе ўзбраенні, якія вырабляе наш вайсково-прамысловы комплекс. І таму цалкам не выключана, што яны могуць перадаць іх і в армію Расіі. Таму што зараз мы ведаем, туды полным ходам ідуць пастаўкі іншых запасных частак. Летась улады забаранілі фізічным асобам купляць і захоўваць любыя беспілотныя апараты. За парушэнне ўвялі адміністрацыйную адказнасць. Усе наяўныя апараты людзі мусілі здаць. Наверное, белорусы воспринимают задачу сохранения мира, поддержания безопасности в своей стране в каком-то смысле как личную миссию. Праблему недахопу кадраў, здольных кіраваць БПЛА, Міністэрства абароны спрабуе зменшыць масавым рыхтаваннем аператараў дронаў. Гэтаму вучаць у ДСААФ і нават у школах, а ў вайсковай і
і авіяцыйнай акадэміях адкрылі адмысловыя кафедры. У той жа час прафесію актыўна рэкламуюць. Летась адмысловы стэнд прэзентавалі нават падчас святкавання Дня танкістаў. Мы ведаем, што в свой час шмат якія краіны практыкавалі там стварэнне, напрыклад, лётных клубаў, ці в Савецкім Саюзе былі там кружкі авіямадэлявання і гэтак далей. Ну, кшталту гэтага, напэўна, внедряецца і зараз. Цяпер беларускія вайскоўцы актыўна пераймаюць сродкі абароны тэхнікі і зброі ад беспілотнікаў у расійскай арміі, пры тым, што яшчэ з канца 2010-х распрацоўвалі ўласныя сродкі радыёэлектроннай абароны. Заяўлялася, што яны будуць перахопліваць беспілотнікі без удзелу вайскоўцаў і самалётаў. Тым часам ужо больш як 4 месяцы ў паветраную прастору штодзённа залятаюць расійскія ударныя дроны. Не можна говорити, давати оцінку без... Немагчыма гаварыць і даваць ацэнку працы сродкам радыёэлектроннай барацьбы без адпаведных звестак пра іх тактыка-тэхнічныя характарыстыкі, без іх выпрабавання ў рэальным баі. Я думаю, што беларускі рэп адключаюць паводле дамоўленасці з расейцамі. З інфармацыі маніторынгавай групы беларускіх гаён у кастрычніку ў Беларусь заляцела рэкордная колькасць расійскіх шахедаў. Іх было не менш за 49. Антон Бяздольны, Белсат. Некаторыя базы звестак Нацыянальнага банку Беларусі бліжэйшымі днямі могуць стаць публічнымі. Хакерская групоўка Дампфорум заявіла, што атрымала доступ да ўнутраных дакументаў гэтай установы і звестак карыстальнікаў. У якасці доказу хакеры перадалі спецыялізаванаму тэлеграм-каналу некалькі файлаў са змесцівам базаў звестак, у тым ліку з дзесяткамі тысячаў адрасоў электроннай пошты і нумароў тэлефонаў. Аўтары рэсурсу таксама адзначылі, што звесткі актуальныя станам на люты 2024 года. Хакеры з Дампфорумс таксама сцвярджаюць, што праз унутраныя сістэмы Нацбанку яны атрымалі доступ у сеткі іншых афіцыйных установаў Беларусі. Некалькі дзён таму гэтая групоўка заявіла пра ўзлом базы звестак дзяржаўнага парталу, прызначанага для працы з электроннымі рахункамі, фактурамі. Расія – галоўны канал пастаўкі наркотыкаў у Беларусь. Гэта вынікае з дакументу МУС, што атрымала ініцыятыва Белпол. Паводле прадстаўнікоў ініцыятывы так было заўсёды, і спыніць расійскі наркатрафік дапаможа толькі фізічная мяжа з Расіяй. Аліна Скрабунова. Працаўнікі наркакантролю Гарадзеншчыны затрымалі 2 закладчыкаў. Гэта 20-24гадовыя жыхары горадні. Дома у аднаго з хлопцаў знайшлі каля 300 граммаў наркотычнага рэчыва. Действиям фигурантов дана правовая оценка. За данное преступление им грозит до 20 лет лишения свободы. Днём ранее аператыўнікі Магілёва пры сілавым спрыянні АМАПу затрымалі 2 наркакур'ераў з Глыбокага. Паводле сілавікоў на тэрыторыі Віцебшчыны тыя распаўсюджвалі вялікія партыі наркотыкаў з Расіі. У схованках знойдзена і канфіскавана каля 300 граммаў небяспечных рэчываў. Роли фигурантов были распределены. Младший оборудовал тайники, а старший вел переписку с куратором. Установлено, что они оба являются потребителями наркотических веществ. Задержанным грозит до 15 лет лишения свободы. Паводле унутранай інфармацыі МУС, доступ да якой атрымаў Белпол, Расія застаецца галоўным каналам пастаўкі наркотыкаў у Беларусь. З дакументу вынікае, што са студзеня да чэрвеня было выяўлена 17 каналаў паставак, 14 з Расіі, 2 з Польшчы і 1 з Літвы. Россия была всегда лидером по поставкам наркотиков в Беларусь. Всегда. Это было за все время наблюдения и ведения такой статистики. Всегда. Проблема большая в настоящее время заключается в том, что не существует границы между Республикой Беларусь и Российской Федерацией. И мы считаем, что это очень большая проблема. По мнению нашей организации, надо построить забор высотой не менее 2 километров, потому что Россия – это зло. Паводле былых сілавікоў, калі наркотыкі трапляюць да нас з тэрыторыі Еўразвязу, то Беларусь у такім выпадку выступае як краіна транзіту, а канцавы пункт усё роўна Расія. Гэткую плынь Белсату пацвярджае былы памежнік і былы палітвязень. Буйныя партыі хіміі аптавікі вазілі з Расіі. Сядзеў са мной і дальнабойнік з Сербіі, у машыне якога было 100 кілаграмаў амфетаміну. Грузілася машына ў Сербіі, а ішла на Расію. Узялі яе на заездзе з Польшчы. Адсутнасць мяжы паміж Беларусью і Расіяй, на думку прадстаўніка Белполу, выгадная абодвум рэжымам. Нет границы, нет контроля перемещения определенных веществ. Ведь это не только контрабанда в том числе, это
Также и подсанкционные различные товары. Можно хорошо вспомнить момент, когда белорусские креветки продавались в России. То есть на этом всем зарабатывают определенные люди, которые просто допущены к этой кормушке. Агулам са студзеня да чэрвеня наркакантроль Беларусі зарэгістраваў 2004 злачынствы, звязаныя з наркотыкамі. Палова з іх, больш за 1000, датычылася збыту псіхатропных рэчываў. Аліна Скрабунова, Белсат. Прапанова знізілася, а попыт застаўся. Колькасць кіроўцаў таксі ў Менску з пачатку лістапада скарацілася на 35%. Агулам у краіне іх паменшала на чвэрць. Такія лічбы выданню .бай агучылі ў кампаніі Яндекс.Гоу. Таму, адзначылі ў кампаніі, час чакання таксовак і цана за паездку павялічыліся. З 1 лістапада ў Беларусі пачаў дзейнічаць рэестр аўтамабільных перавозак пасажыраў у нерэгулярных зносінах. Адпаведна, толькі тыя кіроўцы таксовак, якія ў яго ўвайшлі, змаглі працягнуць сваю дзейнасць. Пры гэтым, каб упісацца ў гэты рэестр, трэба было адпавядаць шэрагу крытэрыяў. Таму кіроўцы таксі яшчэ да 1 лістапада выказвалі непакой, што пасля ўвядзення новых правілаў на рынку змогуць застацца не ўсе. Канцлер Нямецчыны Оляф Шольц меў тэлефонную размову з Уладзімірам Пуціным. Паводле выдання Süddeutsche Zeitung гутарка адбылася, цытата, пасля працяглага рыхтавання. Апошні раз Шольц размаўляў з Пуціным у 2022. Расія ж тым часам працягвае тэрарызаваць Украіну. Прынамсі, 1 чалавек загінуў, больш за 10 параненыя, у тым ліку 2 дзяцей. Такі вынік камбінаванага ўдару расійскай арміі па Адэсе, што адбыўся мінулай ноччу. Паводле мясцовых уладаў у выніку нападу пашкоджаныя жылыя дамы, каля 3 дзясяткаў легкавых аўтаў і магістральны трубаправод цеплазабеспячэння. Навіны замежжа ў нашым аглядзе. Пратэстоўцы ў акупаванай Расіяй Абхазіі паспрабавалі штурмам узяць будынак парламенту. Пратэстоўцы знеслі плот і прарваліся на тэрыторыю. Там пачаліся сутычкі з паліцэйскімі. Так званыя абхазскія ўлады мелі намер на сесіі парламенту разгледзець праект інвестыцыйнага пагаднення паміж Сухумі і Масквой, які выклікаў пратэсты. Паводле рэха Каўказу, нявызнана Абхазія разглядае інвестыцыйную дамову з Крамлём як стымул для развіцця эканомікі. Крытыкі дакументу лічаць гэта наўпроставай здачай інтарэсаў Абхазіі. Дональд Трамп, які перамог на прэзідэнцкіх выбарах у ЗША, працягвае анансаваць новае прызначэнне на ключавыя пасады. Ён плануе прызначыць Роберта Кеннеді-малодшага міністрам аховы здароўя. Гэты палітык вядомы сваім скептычным стаўленнем да вакцынаў. Паводле будучага кіраўніка Белага дому, Кеннеді-малодшы верне установам аховы здароўя, цытата, прынцып празрыстасці, каб пакласці канец эпідэміі хранічных захворванняў і зноў зрабіць Амерыку вялікай і здаровай. Пасада міністра аховы здароўя патрабуе зацверджання ў Сенаце. Ужо цяпер ягоная пазіцыя ў крытыцы фармацэўтычных стандартаў выклікае актыўныя абмеркаванні. Значна павялічыць вытворчасць дронаў камікадзе і іншых тыпаў беспілотнікаў, каб узмацніць ваенны патэнцыял краіны. Пра гэта заявіў кіраўнік Паўночнай Карэі Кім Чен Ын падчас выпрабавання ударных беспілотнікаў праз 3 месяцы пасля іх першай публічнай дэманстрацыі. Між тым, эксперты азначаюць вонкавае падабенства прадстаўленых беспілотных апаратаў да расійскіх дронаў камікадзе «Ланцет», якія ўдзельнічалі ў аналагічных выпрабаваннях сёлета ў жніўні. Падчас матчу футбольнай лігі нацый у Францыі і Ізраіль, які адбыўся на стадыёне Стад де Франс, адбыліся сутычкі паміж заўзятарамі. Удзел у беспарадках узялі больш за 50 асобаў з боку абедзвюх камандаў. Хто быў ініцыятарам бойкі, не паведамляецца, аднак ёсць інфармацыя, што частка французскіх заўзятараў свістала падчас гімну Ізраілю. Гульня скончылася ўнічыю 0-0. На гэтую сустрэчу былі мабілізаваныя больш за 4000 паліцэйскіх і працаўнікоў службы бяспекі. Усё з-за павышанай рызыкі інцыдэнтаў, звязаных з антысеміцкімі праявамі на папярэдніх матчах, уключаючы нядаўнія падзеі ў Амстэрдаме.
Сапраўдныя заўзятары ў чаканні вялікага баксёрскага вечару, які адбудзецца ў амерыканскім Арлінгтане. Галоўнай падзеяй турніру стане бой паміж былым абсалютным чэмпіёнам свету ў суперцяжкай вазе 58-гадовым Майклам Тайсонам з 27-гадовым блогерам-баксёрам Джейкам Полам. Ужо на традыцыйным узважанні перад боем Тайсон у сваім стылі справакаваў апанента. Я нават не адчуў. Ён злы маленькі эльф. Майк Тайсон. Я думаю, што гэта была мілая плявуха. Але заўтра, прыяцель, я цябе высеку. Я яго знявечу, Арыель, я яго знявечу. Ён б'е, як суч. Цяпер гэта асабістае. Ён мусіць памерці. Двубой разлічаны на 8 раундаў, 2 хвіліны кожны. Незалежна ад яго выніку, Джейк Пол атрымае ганарар $40 мільёнаў. Тайсон заробіць каля 20 мільёнаў. Сустрэчу прыме хатні стадыён каманды НФЛ Dallas Cowboys, які змяшчае 80 000 гледачоў. Пачатак двубою Тайсон-Пол будучай ноччу не раней за 2 гадзіну паводле беларускага часу. Руслан Ігнатовіч, Павел Алейнікаў, Белсат. Цэны рэгулююць, але прадукты даражэюць. Як зменіцца сітуацыя і ці адпусцяць кошты пасля выбараў? Пра гэта ў праграме «Белсат Зум» літаральна праз імгненне госця Віталя Бабіна, эканамістка Аліса Рыжычэнка. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы.